Алесь Аркуш. Запавольванне. Эзотэрычны роман. Літаратурныя зацемкі. Не скажу, што мяне надта прываблівае слова эзотэрыка. Не скажу, што яно можа прыцягнуць кагосьці іншага, быць дадатковай прынадай. Хутчэй не. Але яно ёсць, і нічога з гэтым не зробіш. Хоць бы і ў тым сюжэце, дзе літаральна цуд ратуе малому Алесю Аркушу жыццё. Гэта эпізод звязаны з душой. То бок мы ўжо гаворым пра эзотэрыку, бо яна якраз апісвае гэтыя працэсы. Справа адбывалася ў Манголіі. Малы 4гадовы Аркуш пайшоў з бацькамі глядзець на будоўлю моста праз горную раку і, не чакаючы бацькоў, кінуўся на мост ды уляцеў у пустку, якая яшчэ зеўралася там у насціле. Але тут жа быў схоплены рукамі будаўніка Мангола з рудым ад вятроў тварам. А яшчэ, быццам для паўнаты карціны, у небе сярод аблокаў лунаў арол з драпежнымі ці, наадварот, выратавальнымі думкамі, невядома. Прынамсі, малы Аркуш глядзеў на арла са спадзяваннем, як на мажлівага свайго прыяцеля. Так аўтар адкрывае свой раман, і цяпер той мост, арол і рудатвары Мангол могуць у розных варыяцыях з'яўляцца яму ўжо ў сталым жыцці. Напрыклад, Мангол прыйдзе да яго ў парыжскую кватэру, куды Аркуша пасялілі людзі са старой беларускай эміграцыі, а прыйдзе ён, каб папрасіць нож. Такая будзе ягоная чыста утылітарная бытавая патрэба. Алесь Аркуш вядомы арганізатар пісьменніцкага працэсу і літаратурны менеджер, рэдактар, паэт і празаік. Ягоная справа — альманах «Ксеракс беларускі», часопіс «Калоссе», літаратурная прэмія «Гліняны Вялес», ды яшчэ мноства падзеяў, імёнаў, суполак, кніг пад маркай таварыства вольных літаратараў. Ён быццам такі шырокапалы літаратурны куст, параўнаць які лічыць, што няма з чым. Новы раман Аркуша цалкам аўтабіяграфічны, пачынаючы ад таго даўняга мангольскага сюжэту. Іншая рэч, што сцэнары падзеяў сваёй захапляльнасцю далёка не заўсёды падобныя на дэтэктыў, а героі не заўсёды ўражваюць учынкамі. І гэта проста растлумачыць суворай праўдай жыцця, і якраз гэтай самай аўтабіяграфічнасцю, дакладнасцю фактаў. Зразумела, што кожную інтрыгу можна было б дапрацаваць або ўзмацніць, але, па-першае, хто гэта будзе рабіць, і, па-другое, хто возьме на сябе адказнасць за такую сутнасную містыфікацыю. Натуральна, я неаднойчы думаў, чаму ў сучасных кніжак Аркуша амаль няма звышацэнак. Напэўна, прычыны гэтага ідуць з гісторыі літаратуры, з тых часоў, калі усяго беларускіх пісьменнікаў была жменька, а іх вага ў грамадстве была такой, як імёны ўмоўных трох былінных багатыроў. Успомніце манументальныя вобразы Кандрата Крапівы ці Янкі Брыля або Пятруся Броўкі.
Мы ўспамінаем іх дакладна ў адпаведнасці з тым, як іх вобразы былі пададзеныя літаратуразнаўцамі свайго часу. Асаністы паварот галавы, строгі афіцыйны строй, ледзьве заўважная ўсмешка. Ужо ў гэтым вобразе чытаўся не проста пісьменнік, а літаратар, лаўрэат найвялікшай ленінскай прэміі. Алесь Аркуш. Запавольванне. Эзатэрычны раман. Літаратурныя зацемкі. Літаратурная маладосць Алеся Аркуша прыпадае на час пераменаў, гэта 1980-е гады, калі разбураўся стары парадак, а новы выглядаў незразумела і часта непрымальна. Таму і тут штосьці дадумваць было б неразумна. Важная справа захоўваць аўтэнтыку. І калі ўсё будзе аўтэнтычнае, Аркуш пачне раскрываць нам свае сакрэты. Сам вобраз Алеся Аркуша даўно створаны, падкрэслена самадастатковы, ураўнаважаны. Патрэбная толькі яска. У гэтым уся рэч. Усё адбываецца ў кантэксце, які сапраўды нібыта не бачны, але там твая натхнёнасць перадаецца чытачу. Пры гэтым, заўважце, не цярпіць ніводзін факт. Запаволенасць, паводле ўласнага прызнання аўтара, галоўная кніга ягонага жыцця. Гэта споведь, шчырая рэфлексія, дэталёвае асэнсаванне мінулага, цяпершчыны і магчымай будучыні. Чытачу прапануецца выправіцца ў вандроўку, у далёкую Манголію ці ў Парыж 1980-х, або ў сённяшнюю ўсходнюю Еўропу, Польшчу, Літву, Украіну, дзе на вачах разгортваецца маштабная трагедыя новай вайны. Гэты тэкст – калейдаскоп гісторыі пачуццяў, думак, успамінаў і мрой, паэтычная містэрыя нязломнага чалавечага духу, што імкнецца напоўніцу спасцігнуць сваё зямное прызначэнне. Адсюль гэтая мэта – галоўная кніга жыцця. Спакваля на змену тым ці іншым падзеям прыходзяць аўтаравы сентэнцыі, цікавае назіранне пра саму гэтую запаволенасць. Аказваецца, яна бароніць чалавека ад замбавання. Аўтар прызнаецца, што не падлягае такому ўздзеянню, то бок працэс мыслення адбываецца у тым самым тэмпе, што і само жыццё. А калі ты запавольваешся адносна іншых, ты пачынаеш бачыць усё па-іншаму. Арыгінальна і як бы асобна ад усіх, незалежна. Кожны можа выпрабаваць гэты метад на сабе асабіста. Просты прыклад – камунізм. Абсалютная маса савецкіх людзей, безумоўна, прымала гэтую догму як рытм жыцця, дзе трэба было вучыцца або працаваць і такім чынам рабіць кар'еру. Але, вядома ж, былі сярод іх тыя самі сабе на ўме, хто кар'еру рабіць не хацеў, не бачыў сэнсу. Такім, між іншым, і не шанцавала, бо яны не адпавядалі адзінай марцы савецкага чалавека, будаўніка камунізму. Гэтая праўда, між іншым, дагэтуль не дае чалавеку спакою, аўтар піша. І яшчэ. На гэтую тэму я не мог ні з кім паразмаўляць, бо, пагадзіцеся, досыць далікатная тэма, і таму магу пісаць толькі тут. Канец цытаты.
Трэба разумець, што з рознымі рэаліямі жыцця адбываюцца розныя падыходы. Напрыклад, такая, скажу нават, занадта звычайная абрыдлая рыса савецкіх часоў, як звычайнае жыццё, якую Аркуш зведаў напоўніцу. Нават магутны мангольскі сюжэт не можа атрэсціся ад гэтай звычайнасці, каб стаць вызначальным. У гэта цяжка паверыць, піша аўтар, што некалькімі словамі можна папярэдзіць сур'ёзныя палітычныя наступствы альбо іх выклікаць. Я тут кажу не пра палітыкаў ці нейкіх важных медыйных асобаў, а вось проста звычайны чалавек прамаўляе некалькі словаў, іх хтосьці пачуе і пайшло-паехала. У выніку адбываецца ці не адбываецца штосьці сур'ёзнае, можна сказаць, геапалітычнае. Яшчэ цытата. Пра звычайных людзей не ведаю. А вось згадай, як у мінулым пачыналіся войны, якія затым перакроівалі палітычную мапу цэлых кантынентаў. Часам яны пачыналіся якраз у выніку прамоўленых словаў. І яшчэ. З гэтым мушу пагадзіцца. Слова сапраўды бывае або смертаносным, або жыццядайным. Але гісторыя пра мальцаў, якія паляталі на кукурузніку, хутка распаўсюдзілася па наваколлі. Канец цытаты. Тут мы маем справу з істотным феноменам савецкага часу пра звычайнае жыццё. Калі, каб распавесці гісторыю, яе дастаткова назваць, бо яна па сутнасці пустая, да відавочнасці прадказальная і не патрабуе дадатковых дэталяў. Звычайна тут дастаткова сказаць, як вядома, і проста назваць падзею. Алесь Аркуш досыць шырока карыстаецца гэтым прыёмам, і мы разумеем, што гэта адэкватны пераказ рэчаіснасці. Тут няма ні фальшу, ні містыфікацыі. Апроч таго, менавіта такая прыгадка цалкам адпавядае таму жыццю, пра якое нічога толкам і не раскажаш. Алесь Аркуш. Запавольванне. Эзатэрычны раман. Літаратурныя зацемкі. Альбо вось такая канстатацыя. Я наведаў шмат музеяў і гістарычных мясцінаў горада, піша Аркуш. Тут працягвае панаваць савецкая звычайнасць, гэта трэба ўлічваць у свеце, у Парыжы, дзе наведанне музея насамрэч вялікая раскоша, і савецкі турыст цалкам можа абысціся сваім багатым уяўленнем. Натуральна, што гэтае ўяўленне не заменяць даведнікі з Вікіпедыі, бо з тых даведак выбіраеш звычайна менавіта мастацкую дэталь, а працуе толькі гісторыя, сюжэт. Скажам, з даведніка пра птушку коўру могуць запомніцца хіба што бакенбарды, астатнія не. Калі герой крычыць коням «Эгэй!», гэта ў тэксце імітацыя дзейства, бо насамрэч дзейства няма. Але разнесеная па палях «Эгэй!» запаўняе ўсю навакольную прастору, і твой крык становіцца самім паветрам, толькі з прысмакам вясны, і ўжо робіць усё вакол іншым і, самае галоўнае, натхняльным. Аўтар, вядома ж, не можа змірыцца з такой пустатою жыцця і шукае ў сабе хоць нейкую эмоцыю. Нават нейкую фобію. Напрыклад, дзесьці на мосце праз раку ён спрабуе абудзіць у сабе перажыванне з таго дзіцячага мангольскага сюжэту, але нічога не адчувае. Ніякага захаплення ад вучобы я не меў.
было такое ўстойлівае разуменне, што трэба адбыць і перайсці ў нейкі новы этап жыцця. Там, напэўна, будзе цікавей. Канец цытаты. Прытым дзеля ўнутранай гармоніі абавязкова трэба сабе ўсведамляць, што нічога незвычайнага ад жыцця ты ніколі і не чакаеш. А вось сярод таго звычайнага жыцця спрабуе праклюнуцца цэлая рэальнасць паміж матчыных успамінаў. Напэўна, такія сюжэты дадумваюцца і дапісваюцца аўтарам, але тут не. Хоць, здавалася б, гэта магло б стаць у кнізе яшчэ адным каштоўным эксклюзівам. Цытую. Ужо значна пазней, калі і Саюз разваліўся, мама мне неяк сказала, а мы ў Манголіі сябравалі з апазіцыянерамі. Што значыць з апазіцыянерамі? Няўжо ў Манголіі ў пачатку 60-х была нейкая апазіцыя, здзівіўся я. Была. У нашым пасёлку жыла адна мангольская сям'я. Ён працаваў дырэктарам лясгасу, раней быў нейкім міністрам, ужо не згадаю, які міністр. Ну, але дакладна быў ва ўрадзе. Там пачаліся чарговыя змены. Ён у маладосці 10 гадоў вучыўся ў Маскве, працаваў пры пасольстве, і ягоная жонка, яна працавала доктаркай, добра размаўляла па-руску. Іх за нешта саслалі ў тую глуш, і мы з імі сябравалі. Кожны дзень былому міністру манголы штосьці прыносілі. Ці казулю, ці рыбу. Звычайна яны дзяліліся з намі, і гэтая жанчына мне выратавала жыццё і жыццё твайго брата. Я ніяк не магла нарадзіць. Яна ўзяла ручнік і пачала выціскаць. Няхутка ў яе гэта атрымалася. Намучыла мяне, але атрымалася. І так удалося мне нарадзіць. Пасля гэтага і пасябравалі. Там была сапраўдная глуш. На транспарце ў той час можна было даехаць толькі летам, праз цясніну паміж гарамі. Зімой адзінае злучэнне са светам, толькі самалёт на Улан-Батар. А пра нейкую палітыку з імі размаўлялі? Пытаюся ў мамы. Так, між іншым, і адкрываецца феномен звычайнага жыцця. Легенда мацнейшая за талент, робіць сваю выснову аўтар. Па напятасці можна параўнаць эпізод шпацыру па вуліцах начнога Жодзіна з пераследнікам з мангольскім сюжэтам. Гэта, бадай, другая моцная інтрыга ў кнізе. Прычым, калі параўноўваць з эпізодам падзення з моста, яшчэ і з усіх бакоў таямнічая. Паездкі на рыбалку не выклікаюць зацікаўлення, бо не маюць адмысловых сюжэтных лініяў. Працэс падобны на засмоктванне аўтара савецкай звычайнасцю. Ёй, вядома, можна супраціўляцца, але тады можаш здрадзіць аўтэнтыцы. Нават распавядаючы пра сваю калекцыю марак, аўтар падае тоесную звычайнасці агульнасць характарыстык. Выбіраў розную экзотыку, пераважна афрыканскія, з жывёламі, і ўзяў адну прыгожую французскую марку са старажытным партрэтам нейкага графа. Канец цытаты. Алесь Аркуш. Запавольванне. Эзотэрычны раман. Літаратурныя зацемкі. Гісторыі жыцця, на першы погляд, розныя, але чытач спакваля прызвычайваецца лавіць савецкія флюіды звычайнасці і не чакаць раптоўных паваротаў.
бо усялякая раптоўнасць у прынцыпе з'ява не савецкая і чужая для той абыклай рэчаіснасці. Варта зразумець гэта і пераключыцца на асэнсаванне правілаў жыцця Алеся Аркуша. Цытую. Часам мне падаецца, што калі ты застаешся адзін, дык неяк незаўважна губляецца мэта. Мэта, па-мойму, можа існаваць толькі тады, калі ёсць нехта побач. Так я разважаў у сваёй маладосці. Калі ты робіш не толькі для сябе, але і для яе, яго, іх, які сэнс рабіць толькі для сябе? Паназірай за сабой, калі застаешся адзін. Праз пару дзён перастаеш гатаваць ежу, задавальняешся простымі лусцікамі. Робіцца лянота засцілаць ложак, усё радзей голішся. Губляецца нейкая жыццёвая мэта, прычым патлумачыць сутнасць гэтай мэты досыць складана. Канец цытаты. Не ведаю, як гэта патлумачыць, але Вільня насамрэч замінала. Спыняла, трымала ў абдымках, захінала сваімі турыстычнымі краявідамі перспектыву. Усё, што магло быць, тут ужо адбылося. На камяніцах вісяць мемарыяльныя шыльды, як напамін, што ўсё, што магло быць, тут адбылося. Запомні, ніколі не крыўдзі хваробу. Мне кажуць, чаго ты носішся з мінулым? Мінулае было і прайшло. Жыві сённяшнім і думай пра будучыню. І цяпершчына і будучыня абавязкова стануць мінулым. І тады навошта пра іх думаць, калі яны неўзабаве стануць непатрэбныя, вартыя адно забыцця. Не давай мінуламу знікнуць.